5 рублёў за 5 гадоў наведвання каворкінгу? Ці гэта магчыма? У нацыянальнай бібліятэцы, на мой погляд, самае камфортнае і спакойнае месца для вучобы і працы. Што мы маем, набываючы чытацкі білет? У нашым распараджэнні 3 залы на 15, 20 і 22 пасадачныя месцы. Плата за карыстанне заламі не спаганяецца. Гэта агульная чытальная зала, якая знаходзіцца на першым паверсе, у якую вы можаце прыйсці са сваімі працоўнымі ўладамі ці скарыстацца камп'ютарамі, которые знаходзяцца ўжо тут. Шчыра кажучы, калі я гляджу на ўсіх гэтых людзей, занятых справай, мне таксама хочацца адпавядаць ім, а не сядзець у тыктоку. Таму каворкінгі для мяне гэта свайго рода матывацыя. Калі ехаць на ўсход вам нязручна, прапануем яшчэ 3 каворкінгу ў Менску. Па-першае, гэта хаб, сучасна аформленая лофт-прастора з кухняй, вай-фаем, друкаркай, сканерам і закрытай паркоўкай. Работаем. 2 прасторныя лофт-каворкінгу з працоўнымі зонамі, перагаворнымі, кухняй і лаунжам. Гарызонт працуе з 7 да часу ночы, а акіян кругласутачна. Выдатны выбар для працы і сустрачам з калегамі. І трэці каворкінг гэта «Кто такой Джон Голд?» Каворкінг з атмасферы энты-кафе, дзе спалучаецца працоўнае асяроддзе і утульныя зоны для зносін. Тут часта праходзяць лекцыі, воркшопы і культурныя імпрэзы, што робяць яго добрым выбарам не толькі для працы, але і нетворкінга.